Свой юбілей адзначыў карыфей гомельскай журналістыкі, уладальнік шэрагу літаратурных прэмій і ганаровы член Саюза пісьменнікаў Беларусі паэт Міхась Болсун. Міхаілу Міхайлавічу споўнілася 75 гадоў. Больш як 30 годзі свайго жыцця ён аддаў журналістыцы, працаваў у раёнках, шмат гадоў прысвяціў гомельскому абласному радыё. Пры гэтым вершы паэт доўга пісаў у стол. Сёння мае некалькі выдадзеных зборнікаў, з'яўляецца лаўрэатам літаратурных прэмій і конкурсаў, узнагароджаны знакам за вялікі ўклад у беларускую літаратуру. Радзіма пісьменніка Чачэршчына прызнала яго ганаровым жыхаром раёна. Калегі па працы і сябры кажуць пра Міхаіла Міхайлавіча як пра шчырага, ветлівага і працавітага чалавека. Нягледзячы на ўзрост, ён вядзе актыўны лад жыцця, працуе як журналіст, пісьменнік і публіцыст, часта праводзіць творчыя вечары і сустрэчы са школьнікамі. У 75 гадоў Міхась Болсун захаваў юнацкі запал душы і рамантычны погляд на рэчаіснасць. Паверце, што, кажуць, вось на пенсіі сумна. Гэта ўсё залежыць ад чалавека. У мяне наадварот. Мне не хапае часу. Праводжу літаратурныя сустрэчы і з вучнямі, у школах, са студэнтамі, у бібліятэках, не толькі горада Гомеля, але і сельскай мясцовасці. Усё ў савакупнасці, вось гэта мне і дазваляе быць у тонусе. І ўвогуле я імкнуся, ладзіць з усімі людзьмі,